Тимох, а что ты читаешь? Вельмі цікавая кніжка, вось паслухайце. Гэтая гісторыя пачалася на каляды напрыканцы 1980-х. Так безнадзейна пуста было на цэнтральнай плошчы ў Менску. Так халодна і цёмна, што раптоўны натоўп калядоўнікаў, які ўваліўся ў гэту халодную цёмную пустату, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем у адзінстве часу і месца, ці то праўдзівым цудам. Тимох, вясна ўжо, пора марцаваць, а ты нешта ўзяўся пра каляды чытаць. У тебя биологичный годинник сбился? Тут свята ўжо блізка, 25 сакавіка. Трэба пра гэта нешта. Дык гэтыя каляды, яны якраз пра 25 сакавіка, пра дзень волі. Сакавік і снежань – гэта розныя месяцы, Тимох. Ну, я разумею, але ж цуды, яны часам здараюцца. І кніжка гэта, якую я чытаю, так называецца «Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду». Яе аўтар вядомы пісьменнік і грамадскі дзеяч Сергей Дубавец. О, про яго неяк расказваў. Гэта галоўны беларускі масон. Так, все правильно. У нас было выданне пра масонаў, і я там пра яго узгадваў. Дарэчы, калі раптам яшчэ не бачылі гэта выданне, абавязкова паглядзіце. Мы там усю праўду пра масонаў расказваем. А, ну ясна, дзе масоны, там заўсёды нейкія таямніцы і сакрэцікі. Ага, відаць, гэта яны сакавік са снежнем пераблыталі. Ды ніхто нічога не блытаў. А вось цуд, напэўна, сапраўды здарыўся. Ну, просто каб вы кантэкст разумелі, гэта 1980 год, самы брэжнеўскі застой. Усё жыццё ў краіне саветаў даўно выкарчаванае. Все ходзяць па лінейцы, растуць пад лінейку. І тут раптам на цэнтральную вуліцу вывальвае натоўп калядоўнікаў, нідзе не зарэгістраваных, ніякімі лінейкамі не памераных і ніякімі сканерамі не прасвечаныя. І пасярод атэістычнага савецкага Менску яны робяць нешта зусім не савецкае. Ім за гэта нічога не робяць. Дык, можа, іх там было 3 чалавекі, і о 3 гадзіне ўночы яны выйшлі. Ну, такія сабе каляднікі. Не, іх было пару дзесяткаў чалавек. Але тут важна не гэта. Важна, што гэтае калядаванне, ну, яно ж не было палітычным дзеяннем. Это суцэльная культура, бескрыўдная абсалютна. Але літаральна праз 10 год пасля гэтых падзей у снежні 1990 года гэтыя ж маладзёны рыхтуюцца ўжо не да калядаў, а ўзначальваюць вялікія палітычныя партыі і рухі і рыхтуюцца да святкавання таго самага 25 сакавіка, як аднаго з элементаў змагання за незалежнасць Беларусі. Бо ўсемагутны СССР раптам за гэтыя 10 год цалкам здуўся. Давайте сёння пагаворым пра тое, як ідэя незалежнасці Беларусі, абвешчаная 25 сакавіка 1918 года, схавалася у самой Беларусі на некалькі дзесяцігоддзяў у падполлі, і пра тых, хто гэтае свята з таго падполля вывеў. Героі сённяшняга выдання «Майстроўня, талака» і іншыя моладзевыя арганізацыі часоў здабыцця незалежнасці. Да, товарищ майор! Так точно, товарищ майор! Слушаюсь, товарищ майор! Провести инспекцию и разобраться, где мы так облажались. Выполнять. Я еще и сигареты его забыл. Что тут у нас? Столько папок. Ну что ж, треба браться за работу. Дела сами себя не решат. А наша великая и необъятная Родина нас ждет. У 1970-х годах уся беларушчына ў БССР была ўжо цалкам, падаецца, фармалізаваная і абясшкоджаная. То бок яна была на рады, у тэлебачанні, у школах і ў творах пісьменнікаў. Але ў гэтай беларушчыне не было свабоды выбару і права на самастойнае развіццё. І відавочна, у ёй не было нічога ні пра 25 сакавіка, ні пра, напрыклад, Вялікае княства. І вось раптам такі цуд, несанкцыянаваныя каляды ў Менску. Іх правялі студэнты-філолагі з БДУ і студэнты тэатральна-мастацкага інстытута. Сярод гэтай моладзі былі людзі, якія ў будучым стануць вядомымі беларускімі дзеячамі.
Магу сабе ўявіць, наколькі гэта страшна было выходзіць на вуліцу ў тыя часы, нават са звычайнымі калядкамі. Але моладзь не збаялася, і сістэма настолькі не чакала гэтай сітуацыі, што ніяк не зрэагавала. А чего им бояться? У нас же свобода слова, гарантированная Конституцией. Просто надо в комсомол вступить, согласовать с Гораной районо, предоставить сценарий праздника и биографии всех участников мероприятия, родословную уехавших за границу родственников, обратиться в соответствующие органы для предоставления соответствующих сотрудников, чтобы ничего такого. И, пожалуйста, колядуйте на здоровье. Фармальна гэтая моладзь была згуртаваная вакол маладзёжнага творчага аб'яднання майстроўня, якое дзейнічала з 1979 года. Ну і адзінае, чым можна было тады легальна займацца беларусам у Беларусі з культурай, гэта фальклор. Майстроўня гэтым і займалася. Фальклор дазваляўся таму, што этнаграфія была агульна прызнанай навукай. Ну, Савецкі Саюз – это ж радзіма шматлікіх народаў, і народы гэтыя трэба вывучаць. Спадзяюся, ты гэта з іроніяй сказаў. Ну, часткова. Вось жа, майстроўня і займалася адраджэннем народных традыцый. Моладзь ладзіла каляды, купалле, развучыла народныя песні, і зараз гэта можа падавацца банальнасцю, але тады гэтая дзейнасць выглядала надзвычай свежай і незвычайнай, і моладзь у майстроўню пацягнулася. Десяткі студэнтаў, аспірантаў з розных ВНУ спявалі разам старыя бабуліны песні пра туман і валоў і разумелі, што робяць нешта важнае і незвычайнае. Дык а што тут важнага? Туман, напрыклад, атмасферная з'ява, без якой мы б не выжылі. Давайте посмотрим, а что там за песни? Ну вот. За туманом ничего не видно. А почему не видно? Не ясно. Может быть, это туман враждебной западной пропаганды? Так и запишем. А что дальше? Только видно дуба зеленого. Представляете себе, а что это за дуб? Вот я нигде про его слышал. Так, тут проверим, давайте. Ну, пожалуйста. И вот зеленый дуб, ага, это оказывается название буржуазной белорусской ультранационалистической организации. Ну и попались, голубчики. Асаблівай падзеяй для майстроўні стала падрыхтоўка народнага спектакля «Цар Максімільян». Ну, па-першае, там сам сюжэт меў такі крыху вайб змагання з тыраніяй, і магчымасць легальна паказаць такое ў СССР бадзёрла. А іх не бадзёрыла небяспека трапіць за краты? Ну, як раз гэта і бадзёрла. Па-другое, на прэзентацыю моладзь запрасіла сваіх куміраў, пісьменнікаў, мастакоў і паэтаў папярэдняга пакалення. Самае важнае для іх было тое, што прыйшоў Уладзімір Караткевіч, чалавек, які сваімі творамі паўплываў на прыход шмат каго з гэтай моладзі да беларускай справы. Пры гэтым і для самого Караткевіча гэта падзея аказалася важнай. Ну, ён разумеў сябе папулярным пісьменнікам. Ягоныя кнігі кралі з бібліятэк і па іх ставілі фільмы ў Савецкім Саюзе. Але гэта ўсё чытачы. А ці ёсць сярод іх дзеячы? Караткевіч не да канца мог разумець, ці ўплываюць ягоныя кніжкі на жаданне беларусаў самімі штосьці рабіць, ствараць нешта новае. І вось тут, на гэтым прадстаўленні, ён убачыў новую моладзь, якая сама стварае Беларусь. І, падаецца, для якога гэта было вельмі важна. Дзеянні майстроўні станавіліся ўсё больш амбітнымі, іх кола пастаянна пашыралася, і ў нейкі момант сістэма ўсё ж зрэагавала. Юнакоў і дзяўчат пачалі цягаць на допыт у КДБ, намякаючы, што яны робяць нешта неправільнае, хоць патлумачыць, што неправільнага ў народных песнях, напэўна, было цяжкавата. Сітуацыя станавілася ўсё складаней, і праз 5 год дзейнасці ў 1984 годзе майстроўня была закрытая. Аказалася, што калядамі ў краіне Саветаў займацца таксама нельга. Ну вот и закрываем папочку. Каб козонька не скакала, дык и ножки б не зламала. Доскакалася коза.
Ого-го, коза, ого-го, шара. Фу ты, что за заразная песня. Головное, папочку добра завязать и в архив. Отправляем в архив. Ну, карацей, як заўсёды. Далі крыху пагуляцца і прыкруцілі кранік. Ну, і дзе тое 25 сакавіка? І вось тут пачынаецца самае цікавае. Аказалася, што моладзь ужо не спыніць. У лютым 1985 года на радзіме Якуба Коласа на Стаўпцоўшчыне актывісты з Менску, Берасця, Гомеля і Наваполацка правялі падпольную сустрэчу, дзе вырашылі спрыяць стварэнню моладзевых арганізацый грамадска-культурнага кірунку з перспектывай перарастання іх у агульнанацыянальны рух. Недзе я такое ўжо чуў. І тады дрэнна скончылася. А ты малайчына, коцік, успомніў. На самой справе, была ў нас перадача пра Якуба Коласа. І вельмі сімвалічна, што сустрэча, якую арганізавала моладзь у 85-м годзе, была вельмі падобная на з'езд нелегальны, з'езд настаўнікаў года 1906, дзе удзельнічаў Якуб Колас. Але там усіх удзельнікаў пасадзілі, а тут сталася хутчэй наадварот. Моладзь раз'ехалася па ўсёй краіне і цягам наступнага года па ўсёй Беларусі пачалі стварацца пад любым магчымым соусам моладзевыя, відавочна культурніцкія, на першы погляд, аб'яднанні. Тутэйшыя нашчадкі няміга ў Менску, паходня ў Гародні, талака ў Гомелі, сакавік у Наваполацку, узгор'е ў Віцебску, край у Берасці, повесь у Воршы, рунь у Лідзе, сябрына ў Вільні і маладзік у Полацку. Господи Иисусе, Матерь Божья Востребрамская! В смысле, раздери меня, Дзержинский! Сколько их там? Откуда они все повылазили? Так, принесите мне больше папочек еще, надо разобраться с этим. Вообще непонятно, названия какие-то дурацкие, что это такое? Толока, нямига, соковик какой-то. О, одно название хорошее, походня. Понятно, ходят у походы, значится. Не ўсе гэтыя супольнасці паўставалі цэнтралізавана, некаторыя вырасталі абсалютна самастойна на месцах, але яны адразу ўключаліся ў агульны моладзевы рух. Адной з самых заўважных моладзевых арганізацый таго часу была Менская талака. З талакі выйшла шмат будучых беларускіх дзеячоў, палітычных і культурных, але, напэўна, самым заўважным лідарам гэтай супольнасці быў рабочы менскага інтэгралу Сяржук Вітушка. Талака ладзіла прыборкі на розных гістарычных аб'ектах у Беларусі. Яны дапамагалі з раскопкамі ў Менску, з будаўніцтвам Троіцкага прадмесця, музея Ваньковіча зноўку ж у Менску, працавалі на Мірскім замку. Таксама Талака выпускала сваю газету «Ратуша» і спецвыпуск «Бурачок». Ну, вельмі крэатыўная назва. Ды вы што, гэта ж адсылка да псеўданіма самого Францішка Багушевіча. Усё сур'ёзна. Ну, гэта ўсё добра. Але Багушевіч, гэта ўсё-ткі культура. А 25 сакавіка гэта ўжо палітыка, а нешта тут ніякай палітыкай нават не пахне. А вось вы слухайце далей. На прыкладзе талакі бачна, як дзейнасць моладзі ўсё больш ад культуры пераходзіла да палітыкі і нават месцамі радыкалізавалася. Спачатку гэта былі ўзгодненыя прыборкі і валанцёрская дапамога. Але пасля талака пачала ладзіць пратэсты супраць знішчэння старога горада ў Менску і нават супраць будаўніцтва вайсковай базы ў Вілейцы. Ну і пасля здарыўся 1988 год. Курапаты, дзяды, мартыралог, Беларускі народны фронт. Тое, што пачалося як каляды, ператварылася ў магутную плынь палітычных і культурніцкіх ініцыятыў, рухаў, партый, арганізацый. І гэта была якраз тая плынь, якая ў вакне магчымасцяў 1990-х гадоў мела сілу, каб здабыць Беларусі незалежнасць. Да ё-моё, у нас же на каждого своя отдельная папочка была. Как они все из них повылазили, повыскакивали. Я же их так все хорошо, эти папочки, завязывал. Ядрыть колотить. Ой, вы волы, мои волы. Фу, что за песня такая приставучая, доставучая. Никак не... Мирно! Здравия желаю, товарищ майор! Штаны просиживай! Разрешите доложить, товарищ майор? У тебя 10 секунд! Я все просмотрел, усім разобрался, ничего не понял. Ну, ничего не понятно. Чудо какое-то.
Во, глядзі ты, выскочылі, як Піліп з канапель, і такую краіну развалілі. Эх, каўбаса па 2,20. Эскімо. Не, ну ніяк Піліп з канапель. У гэтых калядоўшчыкаў былі папярэднікі, мужныя людзі, якія ў змрочныя часы савецкага перыяду, позне-сталінскага, хрушчоўскага, працягвалі несці агнём беларускай справы. Аднойчы мы пра іх таксама зробім выданне. Але цяпер проста падсумуем. Культура мяняе народы і мяняе дзяржавы. І часам са звычайнага калядавання можа вырасці нешта вялікае. Таму трэба цаніць нават малыя справы, калі яны робяцца з перспектывы вялікіх планаў. Мы цяпер часта ныем, што мала чаго маем у нашыя часы. Але на самой справе тое, што мы маем цяпер, нашым папярэднікам магло толькі прысніцца. І сёння мы ўсе мусім зрабіць так, каб наступнае пакаленне пасля нас дацягнуліся да такіх вышыняў, пра якія мы цяпер можам толькі марыць.